Техніка траулення розсовує по древі або по меді. Естамп як графічний твор мистецтва, що зроблений способом друкованого відбитку, відомий у Європі з 15-го століття. У 21-му столітті естамп – приклад витонченої графіки, яка має своїх майстрів. Графика вот этих всех художников очень часто бывает даже с лупами. Многие из них работают, конечно, тончайшими иголками под микроскопом. Поэтому вот эти тонкие линии, тонкий рисунок, сложнейший рисунок. Яніс Каріакідіс з Греції, Константин Калінович з України, Лембіт Лихмус з Естонії. Екс-лібрис гэтых мастакоў-гравёраў на выставу прадставіў знакаміты калекцыянер Олег Судленкаў. Асабіста прыехаць не змог, але павітаў гасцей выставы па тэлефоне. Экс-лібрис у найноўшы час магчымасць сучаснымі сродкамі трапіць у гістарычнае мінулае. І сёння мы можам пазнакоміцца как раз с гравюрами, которые непосредственное отношение к книге имеют. Потому что, конечно, книга возникла благодаря гравюре. Гравюра, она развивалась вместе с книгой. И современная гравюра, она уже немножко отошла от книги, потому что книга, самые первые книги, это и были как раз набором гравюр. Гэта выстава эстампа, прымеркаваная да тысячагоддзя Брэста, стала прыгожым фіналам фестывалю друкаванай графікі. Вераніка Якавец, Роман Філюсіч, Тэлерадыёкампанія Брэст.